Наши беларусы па розных краінах будуць ладзіць розныя мерапрыемствы, каб прыцягнуць увагу да таго, што адбываецца ў Беларусі. Канешне, мы чакаем ад урадаў усіх дэмакратычных краінаў, што будуць заявы ці рэзалюцыі аб непрызнанні гэтых недавыбараў. І, канешне, людзі, самі беларусы, павінны сваімі дзеяннямі, маршамі ці нейкімі івэнтамі прыцягнуць увагу да праблемы. Што тычыцца дзеянняў беларусаў у краіне, канешне, трэба дбаць пра бяспеку перш за ўсё, і калі людзей заганяюць на участкі галасавання, то каб ставілі гэтую галачку супраць усіх. Гэта будзе іх такі ўнутраны маральны пратэст. Канешне, мы разумеем, што на вуліцы пратэставаць ніхто не пойдзе, бо ўжо гэтая так званая прадвыбарная кампанія нагадвае мілітарную аперацыю, калі рэпрэсіі ўзмацняюцца, калі людзей запугіваюць вельмі шмат. Але ж тут беларусам не трэба тлумачыць, што гэтая кампанія значыць для Беларусі. Гэта Лукашенко сам сябе выбірае, гэта не легітымізуе яго ў вачах беларусаў. І трэба ісці тым шляхам, якім ідзем, гэта ўзмацняць ціск на Лукашенка, спрабаваць рознымі спосабамі вызваляць палітвязняў, якіх магчыма, і ўзмацняць грамадзянскую супольнасць, узмацняць беларусаў унутры краіны за мяжой.